Добрый день, вітаю вас. Ось той чароўны млын, на якім працаваў мой дзед. А тут вы бачыце вялікую колькасць збаночкаў. Про кожны можна вельмі доўга распавядаць. Ёсць цікавая ваза 1923 года. Саламяныя вырабы, іх даволі шмат. Ёсць куфар, у якім поўна адзення і рушнікоў. Ось тут у мяне нейкі чырвоны кут атрымаўся з павуком. Ось. Можна рабіць. Гэта у нас дух поля. Эту маску рабіла Ірына Коваль з жабінкі. Розныя фрагменты адзення, зноў куфар, прылады, з якімі працавалі нашы продкі. А тут мы маем каравай, ён, правда, не сапраўдны, але паясы сапраўдныя, вясельныя. Тут у нас стаіць хлопец з дзеўкай, падрыхтаваліся да вяселля. Могуць гучаць гармонікі на іх вяселлі. Багата рушнікоў маю. Ось. Гэта што датычыць залы этнаграфічнай.